Усім прывітанні, сябры, ёсць навіны дрэнныя і вельмі дрэнныя, з якіх пачнем, канешне, з дрэнных. Такога дэфіцыту кадраў у нашай краіне яшчэ не было. Эканоміка ставіць чарговы антырэкорд. Не хапае больш за 150 тысяч працаўнікоў. Да ты шо? А каго ж у нас хапае, акрамя чыноўнікаў да сілавікоў? Адна з прапановаў уладаў вярнуць беларусаў, якія з'ехалі. Пры гэтым прадпрыемстве прапаноўваюць заробкі, на якія не пагаджаюцца імігранты з краінаў Сярэдняй Азіі. На сёння ў Нацыянальным банку працоўных месцаў размешчана амаль 154 тысячы прапановаў, што ў 12 разоў перавышае запыт ад спашукальнікаў. І гэта толькі афіцыйныя звесткі. Я пастараўся ўявіць сябе, колькі патрэбна працаўнікоў, каб утрымліваць гэтую лукашэнкаўскую мусарскую зграю. І прыйшоў да высновы, што беларуская эканоміка не дасць рады такое зрабіць. Я, канешне, не эканаміст. Я экономический факультет заканчивал. І магу памыляцца. Але давайте паспрабуем разам уявіць сабе гэтую сітуацыю, хаця Белстат старанна хавае і блытае усе сляды. Смотрашая за пенсионерами министрка працы Ирка Костевич базарила, что у 2023 годзе трудовую пенсию атрымоўвалі 2 миллиона 300 тысяч человек. Вы будете ржаць до упаду, але трудовые пенсии атрымоўваюць у Беларусі і мянты. А знаете чаму? А тому, что у нас усе пенсии трудовые, но ёсць нюансы, як кажуць. Самая распаўсюджаная працоўная пенсія – гэта па ўзросту. Ну, то бок, для лахоў, для цябе і мяне. А ёсць трудовая пенсія для эліты за выслугу лет. Гэта так званая прыкарытная пенсія. Яна тычыцца дзяржаўных служачых, яна тычыцца военных, судзейскіх, пракурорскіх, МНС, пажарных, мытнікаў і гэтых, які рабуюць з кватэры, выносяць патэльні і мікрахвалёўкі, апішнікі, службовых выканаўцаў. Ну і, канешне ж, для гэтых фундамент рэжыму мусара. Сыходзяць на пенсію на 15-20 год раней за рабацяг ды настаўнікаў. І пенсія ў іх значна большая. І жывуць яны на пенсіі значна даўжэй за тых, хто сышоў на пенсію ў 60 з нечым гадоў. 45 і 60. Ёсць розніца ці не? У мусаров ды ваяк асабістае медычнае абслугоўванне, а навошта ім хадзіць у адныя медычныя установы разам са звычайнымі людзьмі, з лахамі? Я наогул здзіўляюся, чаму дагэтуль менты ходзяць разам з намі ў адны і тыя ж крамы ды лазні. Цікава, а сколькі ж у Беларусі міліцыянтаў? Нет таких дадзеных нідзе. От Белстат, підары. Усё шифруюць, усё хаваюць, бэль. Па звестках 2020 года іх было 140 тысяч, плюс 60 тысяч армія. А колькі у нас міліцыянтаў пенсаў на пенсіі? Ну, таксама мусіць недзе 1140. І вось тут узнікае пытанне, на каго Лукашенка выдае больш грошаў? На звычайных пенсіянераў ці на мусарскіх вайсковых? Ну і нарэшце галоўнае пытанне. Як? Чым беларуская эканоміка забяспечвае гэтую пройму сілавікоў ды чыноўнікаў? Калі ў Беларусі 2 мульта 300 пенсаў
амаль 2 мульта непаўнагадовых і 500 тысячаў тых, хто з'ехаў пасля падзей 20-го года з краіны для жыцця. Я не экономист Я экономический факультет заканчивал. и могу помыляться. Я думаю, что наших силовиков забеспечивает Путин. Лукашенко обрал уладу за гранты Кремля. Вот и все. А зараз самое дрэннае новины. Я вельмі паважаю беларускіх міліцыянтаў. Яны сапраўдныя героі, ім пры жыцці літаральна трэба ставіць помнікі. Гэта яны уратавалі узурпатара Лукашэнку ад немінучага фіяска, ад немінучай паразы. Так, за грошы Пуціна, але ўсё ж уратавалі. Малайцы. Яны мужна білі беззбройных жанчын. Яны мужна білі і правільна рабілі пратэстуючых гэтых жанчын з чырвонымі губішчамі падлеткаў. Яны мужна стралялі баявымі кулямі і гарматамі з газам у людзей. Яны малацы. Дзякуй вам, мае родныя. Вы не уяўляеце сябе, як балюча мне чуць, як вы сыходзіце ад нас у лепшы свет такімі маладымі, такімі прыгожымі, так і не кайфануўшы так эту жирную, доўгую і шчаслівую міліцыянскую пенсію. Апошняя звестка, я просто здранцвел, сяжу вось у гэтым фатэлю, 3 дні сядзеў, плакаў. Це ж трэба так, каб на адным тыкі 3 героя, 3 маладых прыгажуна пайшлі да зміцера этого Каравіковскага, там зараз дручкамі эластычнымі машуць. Так шкада мне, так мне вас шкада, дороженькие мои, что просто не знаю, что и казать, и уже тут все плачут, все эмигранты, вся Варшава, вся гэтая Катавіцы, Вроцлав, все там плачут, ходят, все у чорным, все у жалобах, все. Ой, ну няхай вам там буде пухом земля, а я про вас коротенько. Про кожного расскажу, каб увесь свет знал, якими вы были героями. Три новичка з Лукашенковской гвардии чебурахнулись. Чому такими молодыми вы покидаете нас? Ну, у вас же и этой поликлиники ваши профильные, ведомственные не допомагаете. Чему? Это же несправедливо. Господи, 55 год. Это вот Иван Шабунька, подполковник, уже пошел на пенсию. А перапаўнаважаным працаваў у Менску. Ох, такі ён, вот, шо. Оперы, это вогуле, это тыя людзі, якія, яны самыя файныя, яны фабрыкуюць з самага пачатку крымінальныя справы. Это вельмі цяжкая праца. Ты ж першапачаткова у цябе нічога няма, а ты мусіш прыдумаць, каб чалавека кінуць а краты, а потым, каб яго асудзілі. Ён вельмі круты, а яшчэ яны у 2004 годзе са сваім братам, ён таксама міліцыянт, вельмі годны чалавек. Дык вось яны аднаму чалавеку прапанавалі, што яны будуць гэтымі пасрэднікамі, бо супраць таго чалавека ўзбудзілі крымінальную справу, там нейкі следчы Жукаў, по-моему, 2004 год. Вось. І яны сказалі, што мы там все типа залатвім, принеси гроши, $1200 и 90 тысяч белорусскими, и все будет добро, карацей. У их там ушапилась, скубала их межрайонная прокуратура, але все.
Ці слова адмазалі іх, тады все скончылася добра. І яны смаглі нармальна працаваць, нармальна прыносіць пользу людзям, а так, а калі б іх пасадзілі, што б было? Херня была б. Господи ты бой, няхай там пакоя. А гэты вось этот з метро Салошенко, 43 гады, падпалкоўнік, такі прыгожы, это ж скончыў політэхнічную акадэмію. Ты можаш, я вось думаю, можа, ну не варта было ему туды ісці, там такая праца цяжкая ў міліцыі. А ён пайшоў, сябе не шкадаваў, ты во, згарэў на працы і ўсё, дзе ён? Няма чалавека, мы тут живем, а яго няма. Сярога Ханін, родная душонка, жабінка, ты родная, во, 40, 43, 44, таксама няма. Это можаш, мы ж, калі ж сіпы сустракаліся, калі вось там на плошчы былі пратэсты супраць завода, можа, где он меня там эту затрымліваў, ты, і все, таксама сышоў, усё, і ах ты, эх ты, вось яно как, воно ў жыцці, чаму вы так, няўжо ж вы так самі, так вось, ці вас нехта суправажае туды, бо у гэтай краіне ўсё магчыма, я ж ведаю, я ж сядзеў, бля, я ж пиздзець не буду. Страшно мне за вас, міліцыянты, страшно. Што з вами будзе? Што вас чакае? Вы вось бароніце закон і парадак, а вам за гэта, ох, а вы за і оп, 3 і няма. Ой, ай так, а можно ж было б жить как бы у нормальной краине, там и ходить, там, я подарю тебе ландыши, а не так вось ни храна. Добра, будем чакать, будем уже чакать, я уже прочуваю, кто там будет наступный, все, у меня же все эти слезы сами тякуть. То, коли вам это, то подпишитесь на канал и это, может, где-нибудь фуганите по интернету распаўсюд. А мы уже будем пильно адсочваць гэтыя прикрыя падзеі. Пока, сябры. Трымайцеся. Наша служба цяжкая, але што перадусім? Перадусім закон, парадак, сумленне і Лукашенко. За Лукашенко рваць всіх. Тому що ён наш бацька, ён наш Бог. Ён дае нам жыць, міліцыянтам, бо без яго мы ніхто. Не будзе у нас пенсій без яго, не будзе больнічак, нічога не будзе. Будзем жыць як лохі, як гэтыя беларусікі дурнаватыя. Будем это ходить там, подыхать. Сразу после пенсии, в 63, хопа, и все. И ни пенсии, ни храна. Так что дякуй Богу, дякуй Лукашенко, аллилуйя. Няхай ён ніколі не здохне. Лукашеначка наш.